Галоўная страва, з якой пачынаецца святочны стол, гэта куця. Інгрэдыент, важны інгрэдыент, гэта зерня. У беларусаў заўсёды гэта грудца, па-расейску пярловая крупа. Што мы з ёй робім? Мы з вами будзем гатаваць па старажытным рэцэпце. Трэба 1 шклянка крупы і 3 шклянкі вады замачыць на 12 гадзін. Потым мы паставім гэта варыцца, дададзем малако, давядзем да кіпеню. Затым робім паравую лазню. Тое, што ў нас уже адбываецца, у нас ужо куця варыцца, бо варыць ее трэба доўга, амаль, прашу, вельмі уважліва, 6 гадзін. Толькі, даражэнькімі, не забывайцеся падліваць вады ў паравую лазню, каб вада ўся не выкіпела. Для чаго гэта трэба? Калі варыць грудцу такім чынам, яна ніколі не прыгарыць, бо тэмпература гэтай кашы не падымаецца больш за 70, ну максімум 80 градусаў. Таму 6 гадзін гэта нармальна. Ну, шчыра кажучы, я рэдка вытрымліваю 6 гадзін. 3. Ось. Можна 3 гадзіны. Што у вас атрымаецца? У вас атрымаецца вот такая каша. Яна ўзяла амаль літр малака. Яна ўжо амаль гатова. Мы вытрымалі 6 гадзін. Ну, не зусім 6, але мы вытрымалі. І наступны крок – ахладзіць. Бо мы будзем гатовіць куцю, і нам патрэбна ў гэтую кашу дадаць мёд, мак, разынкі, гарэхі. Яшчэ адна страва, якая такая ж старажытная, якая таксама спрыяе нашай прыгажосці, нашаму здароўю і даўгалеццю, гэта аўсяны кісель. Галоўны інгрэдыент – гэта аўсянае зерне. Нам трэба зрабіць муку грубага памола. Гэта вельмі проста. Кавамолка, аўсянае зерне, трошачкі пашумелі і ўсё, гатова. Далей. Бяром 3-літровую банку, засыпаем нашу муку. 500 грамм зерня, молим муку, засыпаем. Заливаем водой, кипяченой, остудженной водой до 40 градусов. Вам спотребуется здесь 3 литра воды и додаем 100-150 мл кефиру. Мы будем робить кисло-молочный вариант брожения. То есть что у нас отрымается? А отрымается у нас ось такая рэч. Кисель можно оставлять на звычайной кухне при хатней температуры на сутки, а лепш на 2 суток, покуль не з'явится приемный кисловатый пах. Ну, у нас уже все готово. Что далей? Далей трэба працэдзіць, жмых выкинуть, а вадкасць поставить варыцца, і гэта будзе аўсяны кісель. Ну что ж, зараз мы с вами працэдзім. Ну вось гэты жмых мы яго выкінем. І он уже аддаў все карысныя рэчывіны і не патрэбен. Вось тое, што атрымалася, ёсць аўсянае цежа, аснова аўсянага кіселю. Трэба взять драўляную лыжачку і пастаянна памешваючы давесці да кіпеню. Кісель пачне загусцеваць. Калі кісель пачынае загусцеваць, гэта значыць, ён гатовы. Мы можам уже зняць з агню все і паставіць яго астуджацца. Нам патрэбен уже холодны кісель, і мы на аснове гэтага кіселя будзем рабіць дэсерт з вяршкамі і духмянай грушай. А зараз мы прыгатуем з вами грушу. Мы спачатку аблупім з карыначкі, а потым паставім варыцца з карыцай, гваздыкай, перцам, кардамонам, мушкатам і белым віном.
Итак, груши залили водой, додадим кардамончику, трошечки корицы, духмяного перчику, гвоздики. О, хопить. И давайте одразу мушкату. Мушкатный орех – одна з самых дорогих специй. І мушката треба трошечки. Ось гэтага хопіць. И пить вино мы с вами не будем, а вино пойдет до нашей груши. Кутя остывая, кисель остывая, груша варится. Приступаем до рыбы. У нас карп. Як я казала, карп по-каралеўску у тапленым сметанковым масле. Спачатку нам трэба падрыхтаваць філе карпа. У нашых продкаў гэта была цэльная рыбіна, але ў сучасным варыянце я прапаную выкарыстоўваць філе, каб вам не разбірацца з косткамі і каб было зручней гэта ўсё есці. Так, рыбу мы поделили на ковалочки. Далее подрыхтуем рыбу классичным вариантом. Есть такой принцип, який называется принцип 3П або 4П. Ну, это вельми просто. Порезали, посолили, что мы зараз з вами зробим, поперчили и полимонили. Черный молотый перец, поперчили и полимонили. Перевернули и зробили то же самое. Посолили, поперчили, полимонили. Итак, першие пошли у муку. Наступный крок у яйка. Просто узбитое яйко. У нас тут ничего такого складаного. Несколько яек, які просто узбиты. Наступный крок сухары. Вось не шкадаваць. Обмакивать вот так шодра, не шкадуючи, бо гэта самая смакота. Галоўны сакрэт делікатнага смаку карпа – гэта таплёнае сметанковае масло. Алею не, толькі таплёнае сметанковае масло. Прыгатаваць яго вельмі проста. Да не шкадаваць. Нехай нагреется. Итак, готовить его вельми просто. Берите масло великой тлустости, 82,5%, ставите на огонь и потрошечку его вытапливаете. Отрымливается белая пеночка, нельга ее бояться, здымаете пеночку. Так, до речи, где наша пеночка? А вось наша пеночка, глядите, что у нас отрымалось. Вось она. Гэта молочный цукор и молочные белки. Яна больш салодкая, чым звычайнае масло. Гэта можна дадаваць у кашы. Гэта доўга не захоўваецца, таму выкарыстоўваць вельмі хутка трэба. А вось само сметанковае масло, вытапленае сметанковае масло без холаду можа стаяць некалькі месяцаў. Вось так можна тут пакінуць каля пляты і нічога з ім не зробіцца. А калі паставіць халадзільнік, то яно захоўваецца амаль год, і яго карысныя якасці толькі умацоўваюцца. Так, зараз пачакаем, нагрэецца наша патэльня. Больш тэмпературу дадзім, каб хутчэй яна нагрэлася. І пачнем смажыць. Я б сказала, нават гэта таміць рыбу, бо тэмпература павінна быць невялікая, масла павінна быць шмат, не шкадуем, і патроху рыба таміцца і атрымліваецца вельмі прыемны такі сметанковы смак, чымсьці можа гарэх нагадвае. І сметанковае масла здымае пах ціны. Вось тое, што ёсць у рачной рыбы, пах ціны. Вось вы ніколі не зразумееце, што гэта карп. Ну что, одна сторона у нас уже подсмажилась, мы переворачиваем на другую сторону и смажем далей. Не трэба бояться смажить на сметанковом масле, бо
У гэтым масле самый низкий коэффициент канцерогенов, самый низкий. И вам подтвердить любы дыетолог, што прадукты жывёльнага паходжання трэба смажыць на тлушчах жывёльнага паходжання, а сметанковае масло тут самае лепшае. Груша варится прыкладна 10, 15, 20 хвілін у залежнасці ад гатунка і ад памеру. Наша уже готова. Мы ее уже выключаем и сдымаем. Так, и тут у нас процесс рухается, что не может не радовать. Уже первые кавалки рыбы готовы. Бачите, які пригоженькі. Рыба потроху смажится, а мы до яе подрыхтуем яблоки. Наши продки так не робили. Но я бы не была шеф-кухаром, если бы не захотела унести свой азабизды кистяный кирунок. Тому я хочу подать рыбу с белым соусом и карамелизованными яблоками. Это будет смачно и это будет вельми пригожа. 4 частки, выдаляем сярэдзіну и нарежем вот такими ломтиками. Карамелизовать будем яблочки ломтиком. И гэтыя ж ломтики пойдут потом на декор. Треба трошечки додать пшеничной муки до яблок, зусім трошки. И здесь вот гэтак так. Есть. И мы их посмажем на моем любимом сметанковом масле. Обовязково додадим тимьянчику. Мы его будем выкористовывать и коли будем подавать страву, и до яблок. Чтобы масло у нас было ароматным. Ну что, мои дороженьки, коли вы осилили яблоки, то давайте уже на финишную прамую зробим соус. До речі, вы можете посмажить просто карбу. Это уже смачно. Яблоки, соус, это для самых таких, яких я не ведаю. Ненормальных, кто готов готовать. Все нормальные уже давно едут карпу. Так, растопим масло. И на этом масле мы подсмажим ложку муки. Ось так, щоб комочків не було. Трошечки одразу мускату добавим. Далее будем уливать молоко, снова же постоянно помешиваючи, щоб не було комочків. И вельми важный ингредиент – яблочное пюре. Ну что тут, 2 столовых ложки. Давайте все отдадим, бо у нас будет соус с вершками и яблочным пюре. Ну, если он прогревается, он загустевает. Прогреем его хвилин 5-7. Ну и соус у нас готов. Откуль узялося яблочное пюре? Есть 2 варианта. Первый – вы идете у краму и покупаете яблочное пюре. Другий вариант больше складаний, але больше смачный. Берем яблоки, ставим у духовку 180 градусов, 30 хвилин. Яблоки готовы, яны остывают, и вы отрымливаете цудовное хатнее яблочное пюре. Ну все, у нас уже готово. Осталось взбить вершки. Пам'ятаємо 200 мл, 1 столова ложка сахара. Все вельми просто. Можна додати кришку лимону, бо у нас з риби залишився лимон, чому ні.
Калі выпадкова высветлілася, што няма ў вас кандытарскага мяшэчка і тым больш кандытарскай насадкі, гэта не праблема. Звычайны пакетик. Частку вяршкоў выкладаем сюды, мы будзем імі упрыгожваць, а астатняя частка у нас застаецца да аўсянага кіселя. Дарэчы, вось ён побач, справа ад мяне, ён уже застыў. Вось так выглядае аўсяны кісель, які застыў. Так, ну для дэкора я так мяркую, нам хопіць. Больш зробім кіселю. Ось узбітыя вяршкі. Дадаем сюда уже холодный кисель. Бачите, он таки плотный. Перемешиваем. Можно киселя нават больше. Я же сказала, все залежит от вашего смаку. И я бы сюда обовязково додала бы трошечки меду. Будет смачнее. Кульминация, декор. Декор нашего десерта с праной грушей и овсяным киселем. Грушу мы порежем ось такими кавалочками. Зараз вы зразумеете, чему я так роблю. Ну, по-перше, нам будет так больше зручно есть, а по-другое, она будет больше прыгожа выглядать. Угу. Подадим вот гэтай талеркі, мне она так спадабалася. Усярэдзіну грушу. Давайте далей наш кисель. Ну і той выпадак, калі у нас няма кандытарскага мяшэчка, але жаданне упрыгожыць ёсць. Ну, паспрабуем вось такія усялякія прыгожыя рэчы зрабіць з самага простага аднаразовага мяшэчка. Бо калі ёсць жаданне рабіць прыгожа, нічога не можа сапраўднага мастака спыніць. Ягоды. Ну і ягод мы можам дадаць нават больш. А тут сабе можна яшчэ дазволіць паіграцца з дэкорам і з інгрэдыентамі, якія у вас ёсць пад рукамі. Все, один десерт готов. Далей кутя. Все, яна остыла. Мы будем змешивать. Каша, дарэчы, вось гэта каша, яна без нічога. Тут ні цукру, ні солі, нічога, толькі малако і сама грудца. Яна вельмі смачная, яна ўжо вельмі смачная. Што мы сюда можам дадаць? Разынкі. Мак. Памятайце, што мак, калі ўжо традыцыйна яго трэба змалоць, а мы адступаем ад традыцый. Далей. Далей. Абавязкова мёд. Я як не люблю вельмі салодка, то і не стараюся шмат мёду дадаваць. І гарэхі. І ўсё гэта перамешваем. Так. И давайте что-нибудь отцветуль возьмем.
з надыходзячымі вас святамі, смачнага вам каляднага стала і сыць Божа, шаноўнае спадарства.